Я ў гэты дзень узгадываю свайго дзядзьку Вячеслаў Семежон, які быў ліквідатарам аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі ў 1986 і пазнейшых годах. Ён памёр ад лейкеміі, заставіў малога сына. Ён памёр з-за хлусні. Ён памёр з таго, што ім не казалі праўду, як не казалі праўду тысячам тых, хто шоў на ліквідацыю гэтай жудаснай навалы. Як не казалі праўду мільёнам, якіх заклікалі выйсці 1 мая 1986 году на мітынгі во славу свята працы. Ім не казалі праўду, як не кажуць праўду і сёння, пра тое, што і як будавалася беларуская атамная электрастанцыя, колькі аварый падчас яе будовы адбылося і што пабудавана, мы не ведаем да гэтай пары. Нам не кажуць праўду пра тое, што робіць рэжым у адносінах да палітзняволеных. Рэжым хлусіць, калі кажа, што ён за мір, а прадстаўляе тэрыторыю нашай роднай Беларусі для агрэсіі супраць Украіны. І гэта бяда і боль, які зноў аб'ядналі, на жаль, у бядзе і болі нас, беларусаў і украінцаў, як у 1986. Бо рэжымы будуюцца на хлусні. І ўзнікае пытанне да кожнага з нас, ці мы павінны пагадзіцца з правам таго, каб нас пазбаўлялі гэтай праўды, каб нам хлусілі ўсе гэтыя гады, як хлусіць дыктатар Лукашенко 30 гадоў, падманваючы беларускі народ, што ён вядзе яго ў светлую будучыню, а так па праўдзе сапраўды паставіў беларускі народ фактычна на калені. Ці мы не павінны ўстаць з каленаў і сказаць: досць, хопіць, мы хочам праўды, хочам людзьмі звацца, мы хочам вольнай і незалежнай Беларусі. Я перакананы, што мы павінны дабіцца свайго права выбару лёсу нашай бацькаўшчыны, каб ніколі не было хлусні Чарнобыльскай аварыі, каб ніколі не было хлусні, звязанай з вайной супраць Украіны, каб ніколі не было хлусні на выбарах. Мы павінны выбіраць. І я ўсё ж такі таксама звярнуся да вас сёння, бо 25-27 мая, траўня, адбудуцца выбары у Коордынацыйную раду, калі мы першы раз за 30 гадоў будзем мець, няхай у тым разуменні, як зараз, у тым маштабе, як зараз, але права выбіраць сваіх прадстаўнікоў у Коордынацыйную раду. Так давайте скарыстаемся з гэтым правам. Я не агітую ні за кого, ні за сябе, ні за кааліцыю нашу. Я агітую за тое, каб мы скарысталіся з гэтага права выбіраць. Я заклікаю выбіраць 25-27 мая. А рэжым гэтага баіцца. Нават учора усаты дыктатар, ён жа сказаў, што яны там плануюць арганізаваць выбары ў Коордынацыйную раду. Паўза і пазней такі моцны ўздых. Так у тым-то і розніца, што ў нас будуць выбары, а ён прызначае. Так што сёння дзень праўды. Праўды пра Чарнобыль, праўды пра лёс Беларусі, праўды пра вайну, праўды пра нашу будучыню. Я веру ў гэтую праўду. Дзякуй вам. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе можем! Верить можно! Переможем! Верить можем! Переможем! Верить можем! Переможем! Верить можем!